Зараз замежная палітыка Беларусі знаходзіцца ў жалюгодным стане і не толькі на заходнім кірунку і не толькі на расійскім, дзе ўжо там як 2 гады плюсы мінусы і рэзкія змены ў адносінах, а таксама і ў адносінах з іншымі краінамі, тым самым Кітаем, калі паглядзець на актуальны стан замежна-эканамічных стасункаў, увогуле наколькі кепскі для Беларусі баланс і гандлёвы, і як кепска адбылося з шэрагам маштабных беларуска-кітайскіх праектаў, мы бачым, што беларуская замежная палітыка фактычна калапсуе. І зараз тым, што ад'язджаюць амбасадары, гэта не найгоршая рэч. Калі амбасадары ад'едуць на кансультацыі на некалькі дзён і вернуцца, гэта адно. Іншая рэч, якая ударыць па простых беларусах, гэта скарачэнне дыпламатычнага штату літоўцаў і палякаў, бо менавіта польскія і літоўскія консульствы выдавалі найбольшую колькасць шэнгенскіх візаў у Беларусі, і гэта непазбежна скажацца і ўжо адбіваецца на візавых стасунках і адносінах, бо відавочна, што палякі і літоўцы не могуць скараціць свой штат толькі за кошт, скажем, тых дыпламатаў, якія адказваюць за эканамічныя ці палітычныя адносіны. Яны непазбежна скароцяць таксама і штат консулаў. І таму, напэўна, шэраг візавых цэнтраў часова ўвогуле не спатрэбіцца, бо наяўная колькасць консулаў проста не зможа фізічна апрацоўваць былую колькасць візавых заявак. І тут могуць часткова памагчы консульствы іншых краінаў ЕС, бо ёсць пэўныя механізмы шэнгенскай супрацы, калі, скажем, нямецкія консулы могуць узяць на сябе частку візавых заявак, нават калі яны маюць, скажем, Польшу як галоўную краіну ўезда. Але гэта толькі часткова ўратуе сітуацыю. Відавочна, што беларусы могуць таксама ехаць і прасіць візы у, скажем, консульствах, якія знаходзяцца ў Расіі ці ў краіне, але вядома, што гэта дадатковая згуба часу і грошай. Таму тут добрага выйсця няма. І фактычна беларускія ўлады тым самым зрабілі горш простым беларусам. Гэта тое, што, уласна, яны абяцалі зрабіць. Бо ў верасні Макей абяцаў, маўляў, ваши там мажлівыя санкцыі, захады адаб'юцца і на простых беларусах. І вось мы бачым вельмі яўны прыклад. І тут цікава яшчэ згадаць іншую важную прычыну, з якой абкарналася мабільнасць беларусаў, гэта каранавірус, бо гэта менавіта з-за безадказных дзеянняў беларускіх уладаў, якія не даволі добра змагаліся з эпідэміяй, дзеля якіх Беларусь фактычна апынулася замкнутай, і тым самым абрубіліся часткова патокі працоўнай міграцыі. І тым самым беларускія ўлады фактычна самі сабе стрэлілі ў нагу, бо яны такім чынам справакавалі і большыя пратэсныя настроі сярод беларусаў. Выходзіць сітуацыя, пры которой сітуацыя з каранавірусам, яна двойчы адмоўна адбілася. Па-першае, сваімі дзеяннямі Лукашенка і беларускія ўлады абразілі мільёны беларусаў сваімі выказваннямі падчас каранавіруса. Па-другое, яны, дапусціўшы вось гэту вельмі высокую долю людзей, што хварэлі, яны такім чынам дадалі беларусаў у чорныя спісы і краінаў ЕС, і часова Украіны, розных краінаў. І такім чынам абрубілі мажлівасці тысячам беларусаў выязджаць і працаваць за мяжой і прыносіць грошы ў свае сем'і. Такім чынам мы бачым, што каранавірус ужо вось так вельмі адмоўна адбіўся на рэйтынге ўладаў, і гэта было вельмі прадказальна і відавочна. Зараз яшчэ і праз дыпламатычны канфлікт беларускія ўлады будуць стрымліваць мабільнасць беларусаў, і тым самым будуць і рабіць і горы і простым беларусам, і самім сабе. Для беларускіх уладаў не стане нейкім фінальным сігналам ад'езд заходніх дыпламатаў, што яны нешта не так робяць, бо, уласна, беларускія ўлады самі выступілі ініцыятарам ад'езду і вельмі яўна абазначылі сваю пазіцыю пра тое, што яны чакаюць
ад сталіцы Украіны ў ЕС, каб яны часова адклікалі сваіх дыпламатаў. Беларускія ўлады яны не здольны ісці на дээскалацыю канфлікта, яны толькі ўвесь час падымаюць стаўкі. Таму я асабіста не спадзяюся, што гэта ўвогуле нейкі там канец дыпламатычнага канфлікта і што зараз адносіны будуць паляпшацца. Я наадварот не выключаю, што мажлівая далейшая эскалацыя дыпламатычнага канфлікту і у тым ліку прывядзенне яе прынамсі да той сітуацыі, у якой апынуліся беларуска-амерыканскія адносіны ў 2008 годзе, калі ўвогуле быў паніжаны ранг дыпламатычнага прадстаўніцтва, і тады яшчэ больш радыкальна быў скарочаны дыпламатычны штат. Я не думаю, што Путін наўпрост ажно загадваў Лукашэнку прыняць такое рашэнне, але відавочна, што агульны дух перамоваў Лукашэнкі і Пуціна і тыя чаканні Крамля для Лукашэнкі вельмі добра вядомыя. Таму я не думаю, што Пуцін ажно там піша, што дакладна трэба зрабіць Лукашэнку, але нават калі гаворка вядзецца пра болей шырокія рэчы, Лукашэнку вельмі добра зразумела, чым узрадуецца, а з чаго не Крэмль. Таму гэтае рашэнне пра абвастрэнне дыпламатычнага канфлікту з Захадам, не думаю, што аж наўпрост загадвалася з Крамлём, але відавочна ім вітаецца, і Лукашенко браў гэта пад увагу. Александр Лукашенко увесь час свайго ўладарання праводзіў палітыку выбівання ресурсаў з Крамля і нейкіх збочных гульняў з Захадам. Тут абсолютна нічога новага. І пасля кожных выбараў, ось калі браць двое мінулых прэзідэнцкіх выбараў, ён ці непасрэдна перад імі, ці хутка пасля іх рабіў цяснейшую інтэграцыю з Расіяй. І зараз не выключэнне, то бок просто з кожнай прэзідэнцкай кадэнцыі, якую Лукашенко здабывае неважна якімі метадамі, ён аддае частку беларускага суверэнітэта Расіі ў абмен на яе палітычную падтрымку. Просто зараз надышоў ужо такі радыкальны этап, бо калі казаць пра 2010 год, 2015, там ішла гаворка пра уваходжанне ў мытны звяз, у гэтую так званую еўразійскую эканамічную прастору яшчэ на той час. Потым у 2015 годзе ўжо быў гандаль вакол Еўразійскага эканамічнага саюза. А зараз ужо дзеля таго, каб мець шанс застацца пры ўладзе, каб забяспечыць сабе палітычную працягласць, Лукашэнку даводзіцца ўжо абмяркоўваць куды сур'ёзнейшыя рэчы і не толькі эканамічную інтэграцыю ў рамках рэгіянальнага эканамічнага звязу, але і хутчэй за ўсё палітычную. То бок пытанне пра пасоўванне інтэграцыі ў рамках саюзнай дзяржавы, наконт супольнай валюты, наконт нейкага канстытуцыйнага акту, яно зараз трубіцца ледзь не штодзённа кремлёўскай прапагандай, і менавіта гэта чакаюць ад Лукашэнкі. І каб захаваць сваю ўладу і утрымацца нават пры абсалютна мізэрнай падтрымцы беларусаў, гэта проста адзіная опцыя, якая ў яго засталася. Менавіта адсюль вынікае вось гэты вельмі сур'ёзны рыск для беларускай інтэграцыі, для беларускага суверэнітэту. Гэта рызыка, якая ідзе з гэтай мажлівай опцыі, што Лукашенко зможа далей трымацца ва ўладзе на штыках сваіх сілавікоў і вялікай палітычнай і значнай эканамічнай падтрымкі Масквы, калі пойдзе на паглыбленне інтэграцыі на кремлёўскіх умовах.